Памежнікі перастралялі прэзідэнта і ягоную службу бяспекі. Такое здарылася ўпершыню. Адзін стрэл быў найбольш трапным і трапіў цэль. Бунт журналістаў у прэзідэнцкай рэзідэнцыі. У эфір пайшло тое, што ніколі не павінна было. Служба бяспекі ашаламела і моўчкі глядзела. Лукашенко прайграў выбары. Як гэта магло здарыцца? Дыктатар у адчаі параіў жанчынам пісаць яму ў тик-ток, і вось прыйшла першая скарга ад ягонай жа Галіны. Замест сустрэчы з Дональдам Лукашенко замяніў Рональда Макдональда і скраў ежу наўпрост у жывым эфіры. Крадуць брэнды, ежу і грошы. Да чаго дакаціліся? І што за новы напой таракана замест амерыкана? 3 дзесяцігоддзі правалаў, праекты, пра якія больш ніколі не распавядзе дзяржаўнае тэлебачанне. Смяюцца ўжо нават кітайцы. Гэта, ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Прывітанне, шаноўныя тэлегледачы. Пачынаем наш чарговы прабел з віншаванняў жанчынам, бо ў нядзелю яны, і не толькі яны, але і мужчыны адзначалі свята. Міжнародны жаночы дзень. Жадаем вам усяго самага найлепшага, вясновага ды прыўкраснага, што толькі магчым. Спадзяёмся, у нас атрымалася лепш, чым у расійскага дыктатара Пуціна. С праздником, с Международным женским днем. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что... Перешило, да? Давайте. Да, чуть не закашлялся. Много говорил очень сегодня. Может, принести? Нет. Давайте. Работаем. Дорогие женщины. Што гэта? Прагледзелі? У Крамлі? Ды пры таварышу Сталіну бусе датычныя да такога ўжо прэзалі недзе лес за Уралам, ці золата б мылі на Калыме. І гэта ў лепшым выпадку. Ці гэта такі ціхі бунт супраць Пуціна? Дык калі ўжо ягоны пул яго не баіцца, што тады казаць пра Лукашэнку? Ды і ў яго не ўсё гладка. Вось памежнікі выступілі супраць яго, перастралялі, перамаглі ўсе каманды, ды яшчэ патрапілі ўсімі стрэламі ў цэль. Казалі, за савецкім часам за гэта камандзіра артылерыйскай частцы пасадзілі, бо вісеў у яго на тэрыторыі лозунг «Все снаряды в цель», а побач наша цель – камунізм. Трэба наводзіць парадак у шарахах сілавікоў, бо як яны перастрэльваюць ужо каманду прэзідэнта ці службу бяспекі? Тут нават Грыша Лукашэнку падтрымаў і апраўдаў сталінскія чысткі, а заадно і сучасныя кітайскія. А вось нябожчык Аятала такіх чыстак не правёў, за што і паплаціўся. Лукашенко ж па ўсяму, відаць, Грышу чытае, таму і пачаў шарсціць сваіх вайскоўцаў. Ужо вось каторую па ліку праверку боеготовности зладзіў. Госсекретарь Совета Безопасности прибыл без предупреждений. Александр Вольфович лично передал командованию конверт с поручением главнокомандующего под грифом «Секретно». Праверка боеготовности ўсіх боегаловак, але ж галава Лукашэнкі баліць за ўсё гэта, бо ведае ён, як гэта ўсё насамрэч у рэчаіснасці адбываецца. Па ўсім бачна, ні храна ён свайму міністру абароны Хрэніну не давярае, а вось Вольфович у яго свой, таму зараз на пабягушках у Лукашэнкі. Нават кіраўнік горада Бреста, Лабадзінскі, вайсковую форму апрануў, відаць, абараняцца рыхтуецца, у свой дзень нараджэння працуе. Я не праздную день рождения свой, да, всегда пытаюсь его проводить в работе, чтобы, наверное, не думать о прожитых годах жизни. Толькі чаму ён сябе мэрам падпісаў? Яго ж ніхто не выбіраў, яго Лукашенко прызначыў. Гэта ў Еўропе мэраў выбіраюць. Але ёсць з каго браць прыклад. Лукашэнку ж таксама даўно народ не абірае. Але ён увесь час прызначае сябе прэзідэнтам і так і падпісваецца. Дарэчы, цікавы факт. Рэзідэнцыя прэзідэнта ў Менску пачаткова павінна была называцца Палац Незалежнасці. Лукашенко казаў, гэта ніякая не будзе рэзідэнцыя. И Дворец Независимости. Мы потом народу покажем, он будет открыт для людей. Это не резиденция президента. Там один кабинет, правда, есть для президента. Больше там кабинетов нет.
Але ж вернемся до наших баранаў, ці як там кажуць. Пакуль Вальфович на загад Лукашэнкі правярае Хрэніна, Кубракоў вырашыў заняцца иранскими утекачами. Коллеги, информирую по вопросу прибытия граждан Исламской Республики Иран. Главой государства принято принципиальное решение. Мы не оставим партнеров в беде. МВД поручено обеспечить не просто законность их пребывания, но и надлежащие условия для жизни. Што праўда, аказалася, што гэта відэа фэйкавае. Відаць, збегласць за мяжы стварылі, хто ж яшчэ? Яшчэ і напісалі, што ў Менску помнік аяталу збіраюцца паставіць. Не збеглыя, а ўлады. У міліцэйскім ведомстве гэтыя фэйкі абверглі, але не жестачайша. Напісалі даволі рацыянальныя фэйкі. Не пашкодзіла б, калі б гэта і праўдай было. Вось так, можа, яны і самі запусцілі, прашчупваюць грамадскую думку. У Менску вырашылі міліцыянты перад святам жанчын павіншаваць, паехалі на службовым аўто за кветкамі і нагналі страху на прадаўцоў, што тыя кінуліся на ўцёкі, ажно пяты блішчалі. А вось адзін мужчына ледзь шыю не зламаў дзеля падарунка каханай, хацеў атрымаць яго на халяву. Лукашенко ж параіў жанчынам, калі іх пакрыўдзяць мужыкі, скардзіцца яму ў TikTok. Прычым не відэа записывать, а писать. Но если кто-то обидит вас, вы напишите мне. Я обязательно отреагирую. Вось Галина Лукашенко яму и поскардзілася на дрэнную дорогу. Боль всей нашей деревни. Это вот у нас вот такие вот сейчас дороги. Куда мы уже только не обращались, куда мы не писали. Дык няўжо ў сваёй вёсцы Лукашенко не можа зрабіць дарогу. Як аказалася, гэта крыху іншая Галіна Лукашенко. Мы таксама спачатку падумалі, што жонка з Лёзнінскага раёна гэтая жанчына. Ці паслухае Лукашенко гэту Галіну Лукашенко? Хіба не, бо ён і сваёй не вельмі слухаў. Але хай яна паспрабуе дзесьці прыйсці і сказаць, што яна Галіна Лукашенко. Можа, усе праблемы тады і адразу вырашацца. Лукашенко ж на жаночае свята вырашыў стрымаць сваё абяцанне, якое даваў яшчэ ў жніўні мінулага года. Хотел прийти посмотреть. Я же ни разу, я вообще это не ем. 8 марта. Таму я адправіўся з інспекцыяй у былы Макдональдс. Не дзесьці да жанчын, бо жаночы дзень. Ну, бо няма ў яго жанчын. Памятаеце, раней Маша Васілевіч была і іншая, а зараз толькі Коля і Шпіц. І тое Коля ўжо адкалоўся. І смех, і грэх. Какой грех? Лукашенку нібыта упершыню ў жыцці ў Макдональдс звозили. Для гэтага перакрывалі некалькі вуліцаў сталіцы. Но имейте в виду, что я первый раз я все понимаю, поэтому я бы в Макдональдсе, Макбайне да. первый раз. И в ресторане в своей жизни я был, ну, может, 3 раза. В обычных ресторанах, советских там и прочих. Тут, як заўсёды, Лукашенко прыманіў. Не ў сэнсе, што ён кагосьці маніў да сябе, а прыхлусіў па-беларуску. Ён вучыўся завочна ў акадэміі ў Горках і проста не мог не наведваць рэстаран «Парнас». Яго яшчэ называлі галоўным вучэбным корпусам. Лукашенко ж першай справай абрынуўся на амерыканцаў, у якіх, як ён лічыць, удалося адціснуць Макдональдс. Наталья Миколаевна, прызнайцеся, вы ўжо старому чалавеку, што Макдональдс – гэта франшыза такая. І сеткаю рэстаранаў у Беларусі валодаў казах Кайрат Баранбаев, не амерыканец. Навошта вы так шэфа падстаўляеце, які ж зноў прыдумаў геніяльны загад? Здавалася, куды далей пасля забароны асвятлення гарадоў увечар. Але, як высветлілася, можна, забараніўшы назву «Американо». Американо надо переименовать в белорусский бренд. Да. В скобочках пока пиши американо, когда привыкнут, тогда... Черный кофе. Да. Вось такой вось будзе бренд, бред. Беларусы тут жа кінуліся прапаноўваць новую назву: картафана, бульбачына, таракано, чык-чырыкана, сіпата, сініпала, чекіста, гулатте, стукачына. Можа, у вас ёсць ідэі, пішыце ў каментарах. А можна яшчэ украданто або плеванто. Держим банко, миллиону и плеванто на закону. Як жа Лукашенко на наступным тыдні пасля гэтых словаў будзе глядзець у вочы тым амерыканцам, якія прыедуць у Беларусь, і якіх ён загадаў снапкову завесці ў Макбайне?
Мак-бай. А можа, трэба не толькі ад амерыканцаў адмовіцца, але і, напрыклад, ад амерыканскіх боінгаў і перасесці на расійскія суперджеты. Чаму б не? Але, хутчэй за ўсё, гэта будзе першы і апошні палёт для Лукашэнкі. Высокі такі палёт. Ён жа птушка высокага палёту. Як не так даўно ў Прыгожина быў, памятаеце, пару гадоў таму. Ці не трэба тады і зняцця санкцыяў у амерыканцаў выпрошваць? А то, як высвятляецца, праблема ўжо ў Нацыянальным банку. Надо не потерять нам Национальный банк, чтобы в эти непростые времена они помогли нам, прежде всего, в экономике и финансах. Народ хвалюецца, што Лукашенко худзець пачаў. Вось як ён ведае свой народ. І сапраўды, ўсё так добра ішло, а зараз ён скідвае гэтыя кілаграмы. Можа, амерыканцы нейкую заразу ці таблеткі прывезлі для пахудання? Ты меня не убеждай. Клетчатка. Ну, немножко. Я сейчас этим живу. Народ расстроился, что я заболел, начал худеть. Нет. Вот. Навошта Лукашенку гэты Мак-бай? Кажуць, гэта для рэкламы бізнесу, які цяпер належыць набліжаным да Лукашэнкі алігарху Алексею Саўчуку і Вікторыі Данько. Данько – гэта тая заўзятарка фастфуду, якая побач з Лукашэнкам усё нос выцірае. Можа, яна якім каранавірусам хварэе ці заразай, якую цяпер у Беларусі распаўсюджваецца. Версія пра рэкламу Мак-баю не вытрымлівае крытыкі, бо што гэта за рэклама, калі айчынную прадукцыю Лукашенко ўвесь час гадасцю называе? Это американская гадость, от которой они сами не знают, как уйти. Мы должны делать крен на все свое. Гадостью кормишь людей. Почему? Надо кормить своим. Оно вкусно, но не полезно. Так это же из нашего. Полезно. Іншыя кажуць, што гэта быў танны піяр, каб спадабацца маладой аўдыторыі. Тік-токі, гэта ўсё. Бо, як паказваюць пытанні, якія таемна праводзяцца ўнутры Беларусі, моладзь зусім не падтрымлівае Лукашэнку, які ўжо перакуліў 7 дзясятак. А памятаеце яго ж словы пра 70гадовых кіраўнікоў, чыя эра ў Беларусі завяршаецца. Дарэчы, калі б самаабвешчаны сёння ўдзельнічаў у выбарах нават з умоўнай чумаданавай, то прайграў бы ўшчэнт. Што ўжо казаць пра 20-й год, калі за Лукашэнку сярод 18-24гадовых прагаласавалі толькі не 3, 6%, за Ціхановскую 52. Лукашенко нават спрабуе біць карту пра гатаванне котлетаў. Відаць, наглядзеўся на мужа Ціхановскай Сергея. Я говорю, хорошо, я приеду, вам приготовлю котлету. Как я умею, люди будут есть по-беларускі. Але што найбольш не падабаецца беларускай моладзі ў Лукашэнку? Яго адсталасць. Ці наведванне Мак-баю змяніла гэты вобраз? То есть тыкнул пальцем, заплатил? Да, смотрите. Канешне, не. Лукашенко хутчэй нагадваў пухлага ад голаду апошняга беларускага партызана, якога злавілі ў лесе і павезлі на адкорм. Хай з ім, з гэтым тэрміналам, які, аказваецца, і не працуе ўвогуле. Айчынная распрацоўка, што тут казаць? Самая сложная задача была. Программное обеспечение? Ребята так просто... вы же свое сделали. Да, все свое. Ребята просто... Вот за это молодцы. Мы сделали даже... Что, опять не оплачено? Ошибка. Ну ладно. Да ладно, не важно. Мы потом заплатим, не волнуйся. Там. Цікава, Дмітрий Храмцевич яшчэ на волі пасля такога залёту? Бедны ж Лукашенко зусім без грошай сядзіць. А, это заказ? Да, это заказ. А у меня денег нет, милая моя. Короче, у меня есть, я плачу. Мы договаривались. Если он только заплатит, то я готов тут все заказывать. Уяўляеце, пад 20 рэзідэнцый у чалавека, заробак афіцыйны па 16 тысяч рублёў штомесяц капае, а грошай не мае зусім. Ничего у тебя нет. Ты голодранец. Почему? Але хіба пану патрэбныя грошы, калі яго прыгонныя пакормяць і павесяляць? Не здарма ж поўны Мак-бай дзяўчат панапіхалі, нават на масоўку. Это то же самое? Это с соусом и с луком. Соусом. Знаёмцеся, Анастасія Некрашевіч і Лізавета Казак. Раней удзельнічалі ў конкурсах прыгажосці, вучыліся ў музычных школах і ў БДЭУ на міжнародных адносінах. А цяпер гэта новае папаўненне батальёну прыгажон Лукашэнкі. Ці далёка яшчэ Лукашэнку да святога Владзіміра? У таго, як кажуць, у харэме 800 дзяўчатаў было. Аднак паездка ў Мак-бай паказала тое, што прапаганда ўсяляк хавае. І гэта не пра умку на стале. Дзесанстанцыя была, дарэчы. І алігарха Сергея Цяцерына, з якім Лукашенко любіць кульнуць шарачку. Гэта пра здароўе Лукашэнкі. Нездарма там побач з умкай асабістая доктарка самаабвешчанага. Усё таму, што Лукашэнку нельга есці фастфуд. Таму з усяго прапанаванага максімальнага меню, за якое ні ён, ні першы намеснік прэм'ера Снапкоў так і не заплацілі, бо аплата ж не прайшла. Амаль усё раздаў сваім дзяўчаткам. Спасибо, девчонки, вам одну. Алина, Даша в гости. Даша.
У жаночае свята ён пабыў і кухарам, і дэгустатарам. А давайте, Зміцер, згадаем, кім яшчэ быў Лукашенко. Ды кім ён толькі не быў. І гісторыкам, і фатографам, і журналістам, і халеры ведае кім. А колькі ж яго грандыёзных праектаў было. Давайте згадаем некаторыя. За больш як 3 дзесяцігоддзі кіравання Лукашэнкі якіх толькі грандыёзных праектаў не абвяшчалася. І адным з першых быў праект стварэння саюзнай дзяржавы Беларусі і Расеі. Дамову з Ельцыным падпісалі, чаркі паднялі. І толькі чакалі, што як мухі на мёд ці на іншую субстанцыю да новага саюза пачнуць ліпнуць іншыя краіны былога СССР. Кіраўніком этого саюзу Лукашенко, вядома ж, бачыў толькі сябе. Нават агаворкі па Фрейду дапускаў. Вы знаете, я как первый президент России не знаю, как вы, ученые, я на это пойти не могу. Але таварышы з Крымля хутка пусцілі яго са блокаў на зямлю. І ўжо на гэтай зямле ён задумаў маштабную праграму адраджэння вёскі. Аграгарадкі раслі па краіне як грыбы. Будавалася жыллё, клубы, крамы. Але ў выніку адраджэння вёскі так і не адбылося. Наадварот, яна пачала выміраць яшчэ хутчэй. Моладзь уцякала за тараю, як чорт ад ладану. Хто ў сталіцу, а хто і за мяжу. Запусціўшы вёску, Лукашенко вырашыў запусціць і свой спадарожнік. Першы праваліўся, вось другі ўдалося вывесці на арбіту ў 2012 годзе. Праўда, працуе ён у абмежаваным рэжыме. Яшчэ праз 12 гадоў удалося запусціць у космас і сваю турыстку, але касмічнай дзяржавай Беларусь так і не стала. Хутчэй камічнай. З космасу Лукашенко зноў опусціўся на зямлю і загадаў стварыць беларускі электрамабіль. Я хочу, чтобы у Беларуси был электромобиль. От этого никуда не уйти. Это чистый автомобиль, чистая энергия. Але і з электрамабілем не пайшло. Подвялі вучоныя. Выглядит как Кулрей, строит как Роллс-Ройс, а едет как Жигули. Короче, если я выеду и увижу, что президент за рулем едет этой машины, люди разбегутся. Не трымалася з аўтамабілем? Дык можа хоць матацыкл? Але і тут без кітайцаў ніяк. Что тут свое? Свое дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей. Значит, ничего своего. Комплектующие. Но мы делаем мелкоузловую сборку, это тоже работа. Фара чья? Фара китайская. Фара. Щитки. Щитки тоже. Двигатель. Двигатель китайский. Китайский. Да. Не атрымаўся без кітайцаў і ноутбук, які Лукашенко прэзентаваў моладзі. Падаваў яго як вялікае дасягненне сваіх вучоных. Хаця, каб пераклеивать этикетки, ученая ступень, здаецца, непотребная. Честно скажу, в нем меньше 20% сегодня, около 12 белорусского. К концу года будет 30. Але неяк заглохла. Ні моцная хакейная команда, ні электрамабіль, ні IT-краіна ў Беларусі так і не атрымаліся. Але адзін праект Александр Лукашенко ўсё ж давёў да ідэалу – утрымання ўлады. І, як паказвае практыка, менавіта за гэты праект беларусам даводзіцца плаціць даражэй за ўсё. Это не значит, что я буду посиневшими пальцами, как я говорил, держаться за это кресло. Нет. Але, як кажуць, сам некалі накаркаў. Яго эра заканчваецца. Зміцер Лупач, прабел. Ох, хочацца верыць, што за гэтыя гады народ атрымаў прышчэпку ад дыктатуры. Але ж нядаўна ў Лукашэнкі зноў узнікла некая грандыёзная ідэя. Я даже подумал о том, а что если взять слой отходов от калийных солей, слой положить органики, слой торфа, все это перемешать, и что получится? Наверное, хуже не будет, там же все-таки часть удобрений калийных остается. Чакайце, так гэта ж геніяльная ідэя на ўзроўні, каб раку спыніць, каб украінцам не плыла, і паветра перакрыць, каб у Еўропу чыстае таксама не ішло. Ну, а на гэты ж раз он ужо захацеў навесці парадак у глебах. Але ж у тых адвалах адна соль. Это адкіды ад вытворчасці калійных угнаенняў. З такімі эксперыментамі пасля прыйдзецца змагацца з засаленнем глебаў, як гэта робяць у Сярэдняй Азіі. У нас вось кіслотнасцю глебаў не могуць даць рады, а тут яшчэ Лукашенко хоча солі насыпаць. Не сыпь мне соль на рану, яна яшчэ баліць. Лепш бы яму ўжо хутчэй самому солі на хвост насыпалі. А пакуль сыты Умка ляжаў на стале, а Тур разам з дзяўчатамі карміўся з рук Лукашэнкі, то іншага вернага сабаку рэжыму Грышу Азаронка на свята нават не паклікалі. Чаму? Бо за дзень да гэтага наехаў на Эйсмонт, абазваўшы яе паскудствам ды параўнаўшы са свіннёй.
Так, народны прапагандыст выказаўся пра жыхароў мінскага мікрараёна Лебядзіны, якія выступілі супраць будаўніцтва інтэрната ў іх раёне. Людзі незадаволеныя, бо купілі дарагое жыллё ў раёне, які пазіцыянаваўся як элітны, і баяцца, што новае будаўніцтва перагрузіць школы, садкі і знішчыць зялёную зону. У адказ Азаронак назваў жыхароў эліткай і свіннямі, нават прапанаваў адключыць ім ваду, хоць пры гэтым сам зблытаў Лебядзіны з іншым раёнам, Новая Баравая. Прычым жа тут Эйсмонт? А яна таксама мае кватэру на Лебядзіным. Дарэчы, як і яе сяброк Баскаў, з якім яны разам стужачкі заразалі. А можа і не толькі стужачкі. А вось Грышу ўсё ж трэба быць асцярожнейшым з гэтымі здраднікамі, якіх ён шукае сярод вайскоўцаў. А то напаткае яго лёс таго следчага, што са скуры вылазіў, каб дагадзіць Лукашэнку. Справу Тутбая вёў, па якой журналістаў адпраўлялі за краты, а зараз яго самого адправілі туды ж. Ды яшчэ на немалы тэрмін, будзе час яму там падумаць. А вось Грыша здраднікам не стане. Чаму? Бо ніякіх сакрэтаў не ведае, таму ворагі ад яго нічога не даведаюць. Тым часам беларускія кіроўцы пахваліліся, як умеюць гарбату заварваць. Ну, лоўка ж! А вось канструктары аўтобусаў пастараліся, каб у выпадку чаго можна было яе яшчэ і падагрэць. Мы ж вам жадаем, каб вы заварвалі гарбату традыцыйным спосабам. І на гэтым мы з вами развітваемся, калі для вас гэта бяспечна. Падпісвайцеся на канал, стаўце падабайкі, дзяліцеся відэа са знаёмымі ды сябрамі. Дзякуй, што былі з намі. Да сустрэчы праз тыдзень.